Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра слуцкія паясы. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Чаму слуцкія паясы называюць гістарычным і культурным брэндам Беларусі? Слуцкі пояс, па-першае, трэба разумець, што гэта такое. Гэта вялізная такая стужка, зробленая па найвышэйшых узорах тагачаснага ткацтва, гэта 18 стагоддзя, і якая сведчыла пра прыналежнасць чалавека да шляхецкага саслоўя, пра ягоную заможнасць і пра ягоную прыналежнасць да менавіта вялікага княства літоўскага. Сённяшні момант гэта майстэрства яно страчанае фактычна ва ўсім яго аб'ёме, але нягледзячы на гэта, менавіта тое, што рабілі ў Слуцку, гэта капіявалі фактычна па ўсёй заходняй Еўропе. І нават калі гэта майстэрства яго пераймалі іншаземцы, яны ўсюды ставілі слуцкія, паясы былі слуцкімі. Таму, канешне, брэнд Беларусі. Па якой прычыне несвіжскую мануфактуру князь Радзівіл перанес у Слуцк? Геранім Фларыян Радзівіл, які засноўваюць гэтыя мануфактуры, ён паставіў сабе за мэту стварыць персіярню, такую вялікую фабрыку фактычна па вырабе гэтых паясоў. Нясвіжскую і яшчэ дзве фабрыкі ён вырашыў аб'яднаць у адну. І такім чынам горадам, дзе павінна быць гэта фабрыка, быў выбраны Слуцк. Плюс да таго ён туды запрасіў Яна Маджарскага. Ян Маджарскі гэта быў найвышэйшы майстар па вырабе слуцкіх паясоў, і ён вынайшаў асноўныя унікальныя ўзоры для гэтых паясоў. Таму менавіта аб'яднанне вось гэтых трох фабрык, у тым ліку і нясвіжскай, яно паслужыла для стварэння унікальнай вось гэтай персіярні. Гэта 40-е гады 18 стагоддзя. Як мясцовыя звычаі паўплывалі на знешні выгляд паясоў? Вельмі цікавы момант, што у прынцыпе такія паясы яны рабіліся з узорамі блізкаўсходнімі. Тыя узоры яны захаваліся і пазней. Аднак была стылізаваная выява пад беларускія ўзоры ўжо ў 50-е, 60-е гады 18 стагоддзя. Мы ведаем, колькі яны каштавалі? Каштавалі яны па-рознаму, аднак можна сказаць, што каштавалі яны вельмі шмат. Даўлёка не кожны шляхціц мог сабе набыць слуцкі пояс. Андрусь, у Максіма Богдановича ёсць вядомы верш «Слуцкія ткачыхі». Нагадаю змест. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы яны, бяздольныя ўзяты, ткаць залатыя паясы. І цягам доўгія часіны, дзявочыя забыўшы сны, свае шырокія тканіны на лад персідскі ткуць яны. Цямнее край зубчаты бора, і тчэ забыўшая рука, заміж персідскага ўзора, цвяток радзімы Васілька. Што не так з гістарычнага пункту гледжання? Самае галоўнае, што мы маем вось апісанне слуцкай мануфактуры персіярні 1757 году. І там выразна напісана 60 прозвішчаў майстроў. Усе яны былі мужчынамі. Канешне, у Богдановича тут мы бачым ткачыхі, слуцкія ткачыхі, вось так і называецца, і у песні, якую спяваюць песняры, таксама ідуць слуцкія ткачыхі. Хаця гэта былі ткачы, гэта былі мужчыны, таму што праца была складаная, цяжкая. Яны працавалі з дарагім матэрыялам, і яны ўсё ж імкнуліся рабіць блізкаўсходнія ўзоры. Васількоў на сённяшні момант мы на слуцкіх паясах фактычна не знаходзім. На тых паясах, якія захаваліся. Вось каля 1000 у сучасным свеце захавалася паясоў ці іх фрагментаў, мы іх фактычна не знаходзім. Таму ёсць некаторыя гістарычныя недакладнасці, аднак відавочна, што для Богдановича вось гэты вобраз, ён увайшоў у нашу культуру, гісторыю, ён ужо вельмі прылеплены да саміх паясоў. Калі б я пажадаў працаваць на слуцкай мануфактуры, колькі мне трэба было вучыцца? Вучыцца патрэбна там жа. Вось Ян Маджарскі, ёсць ягоны кантракт. Ён паступіў на службу да князёў Радзівілаў у 1747 годзе. У кантракце у яго запісана, што ён павінен мець вучняў і вучыць іх свайму майстэрству. Таму што самае галоўнае, майстэрства захоўвалася ў сакрэце.
увесь аб'ём, увесь тэхналагічны працэс ведалі 1-2 чалавекі. І вось адным з іх быў Ян Маджарскі, пасля перадаў свайму сыну. І калі б мы, напрыклад, захацелі стаць ткачамі, мы павінны былі пайсці на мануфактуру, запісацца на яе спачатку ў вучні, пасля ў падмайстры і пасля ў майстры. Фактычна мы павінны былі бы вучыцца ўсё сваё жыццё. Былі даволі вялікія заробкі. Вучні яны атрымлівалі толькі ежу. Падмайстры яны атрымлівалі ўжо заробак, а майстры яны ўвогуле былі заможнымі людзьмі. Так, напрыклад, кіраўнік гэтай мануфактуры, ён набыў сабе вялізны фальварак за 30 000 залатых. Гэта былі на той момант гіганцкія грошы. Радзівіл не скупіўся, але ўсё майстэрства яно трымалася фактычна ў таямніцы. Некалькі цікавых фактаў пра лёс слуцкіх паясоў. Цікавыя факты, што ў Беларусі фактычна арыгінальных паясоў цалкам не захавалася. Было вельмі шмат паясоў да Другой сусветнай вайны, але падчас вайны і пасля яе вывезлі паясы. Частка была ў Германіі, частка апынулася ў Польшчы, частка ў Расіі, вялікая частка. І ў Беларусі на сённяшні момант захаваліся толькі фрагменты арыгінальных гэтых паясоў. Яшчэ адзін такі цікавы факт, што слуцкая мануфактура яна перастала працаваць у 40-е гады 19 стагоддзя, 10-100 гадоў яна працавала. Але ў 30-е гады ўжо нашэнне гэтых паясоў было забаронена. У Расійскай імперіі палічылі, што гэтыя паясы занадта сведчаць пра вольнасць і незалежнасць, а такім чынам крамолу для Расійскай імперіі. Гэтыя кунтушы шляхецкія падпаясаныя слуцкімі паясамі, яны сведчылі пра тое, што той ці іншы шляхціц, ён фактычна нелаяльны для расійскай улады. І таму 15 гадоў мануфактура вырабляла паясы, нашэнне якіх было забаронена. Дзе мы сёння можам убачыць слуцкія паясы? Па-першае, што ў Слуцку ўвогуле адноўлена гэта фабрыка, яна вырабляе копіі тых паясоў, якія былі ў 2013 годзе, пачаўся выраб вось гэтых паясоў. І там жа ёсць музей. Ёсць арыгінальныя фрагменты ў нацыянальным гістарычным музеі ў нас і ёсць у Слуцку, у музеі слуцкіх паясоў, які каля самой фабрыкі. Ну і, безумоўна, вялікую калекцыю слуцкіх паясоў мы можам убачыць Масква, Санкт-Петербург і таксама заходнееўрапейскія музеі. Не ведаю, як вам, а мне балюча чуць, што так мала на нашых тэрыторыях засталося каштоўных гістарычных артэфактаў. Канешне, улада спрабуе адрадзіць слаўнае мінулае. Сёння замежны станок вырабляе слуцкія паясы па сучасных тэхналогіях. Гэта вельмі добра, але яны адбітак, толькі цень былой славы. Сумна. І чамусьці на ўспамін прыйшла ахвярынка Рыгора Барадуліна з кнігі «Ксты». Над мапай шатрую далоні Беларусь, лясцінка кляновая, якую аб'елі суседскія коні. Безумоўна, наша краіна перажыла жахлівыя часы. Яны закранулі як людзей, так і культурную спадчыну. Не ўсё, што выраблялася на нашых землях, мы можам патрымаць у руках, але можам вярнуць у свядомасць. Мы, беларусы, маем унікальную гісторыю і культуру. Вядомы паэт пісаў, што наша зямля – музей былога. Будзем часцей наведваць яго.